Сябры, прывітанне. У гэту чацвёртую нядзелю велікодную касцёл каталіцкі азначае нядзелю добрага пастыра. І я з гэтай нагоды, калі мова пойдзе пра пастыра, вырашыў вас запрасіць на гэту зялёную пожню. Сапраўды гэта вельмі маляўнічае месца, каб вы яшчэ маглі чуць спеў тых птушак, які тут гучыць. Гэта было б сапраўды для кожнага з вас непаўторныя ўражанні. І гэта атмасфера спрыяе таму, каб паразважаць пра добрага пастыра. Сённяшні дзень гэта нагода таксама для ўсіх вернікаў маліцца о пакліканнях да святарскага служэння і за ўсіх тых, хто ўжо гэтае служэнне выконвае. Вернікі просяць Бога за пастыраў сваіх супольнасцяў, каб яны былі добрымі на ўзор Хрыста. Што ж гэта значыць быць добрым пастырам? Христос ёсць добрым пастырам. Ён сам пра гэта гаворыць. У Евангеліі паводле святога Яна у раздзеле 10 чытаем: «Я пастыр добры». Кажа Христос у вершы 11 і далей адразу тлумачыць, што гэта азначае. Пастыр добры аддае жыццё сваё за авечкі. Словы найвышэйшага пастыра перакрэсліваюць магчымасць нашага памылковага мыслення і не дазваляюць добры пераблытаць з добранькім. Добры гэта не той, хто заўсёды усміхаецца, як і не той, хто здольны з кожным знайсці згоду, прыйсці да кампрамісу. Добры пастыр не характарызуецца такой здольнасцей, як магчы адначасова і авечкам падбляяць і ваўкам падвыць. Некаторыя імкнуцца гэта зрабіць. Гэта, на жаль, немагчыма, калі толькі ёсць жаданне пазастацца добрым пастырам на ўзор Хрыста. Христос тлумачыць, што значыць быць добрым пастырам. У тым самым Евангеліі паводле святога Яна ў раздзеле 10 у вершы 14 чытаем: «Я пастыр добры, і ведаю маіх, і мае ведаюць мяне». А перад гэтым крыху раней у прытчы Езус тлумачыць, якую сэнсавую нагрузку нясе слова «ведаць», гаворачы, што ён да авечак звяртаецца па імені, а авечкі ведаюць голас свайго пастыра. Папа Францішак, тлумачучы блізасць пастуха і авечак праз параўнанне запаху пастыра з запахам авечкі, кіруючы заклік да святароў у Вялікі чацвер у 2013 годзе, казаў, каб яны прапахлі запахам сваіх авечак. Так вось, добры пастыр гэта значыць, між іншым, мудры, адданы, самаахвярны, які дапільнуе статку і зробіць тое не для таго, каб пасля гэты статак стрыхчы, але для дабра авечак і Божай хвалы. Ну і ніяк добры пастыр не атасамліваецца са словам добранькі. Думаю, сёння, калі і адчуваецца недахоп святарскіх пакліканняў не толькі ў свеце, але таксама і ў нас, на Беларусі, гэта, між іншым, не таму, што Бог не можа адарыць такой ласкай наш касцёл, але таму, што мы незаслужана забыліся імёны тых святароў,
якія раней служылі ў Беларусі і аддалі жыццё сваё, прыняўшы мучаніцкую смерць. Гэта старонка гісторыі з 20 стагоддзя, і яна яшчэ не да канца намі прачытаная, бо добра ведаем імёны катаў. Ім маем яшчэ дагэтуль шмат помнікаў у нашых гарадах, вёсках. А вось імёны ахвяраў несправядліва забітых людзей не заўсёды для нас вядомыя і часта забытыя. Дзякуй Богу, у гісторыі нашай краіны маем шмат прыкладаў, калі святары, сыны нашай беларускай зямлі, служачы для хвалы Божай, без ваганняў ішлі ў вязніцы, адпраўляліся у лагера працы, урэшце аддавалі таксама сваё жыццё, але пры гэтым усім не здраджвалі сваіх авечак, не здраджвалі Бога, ды не ішлі на кампраміс з савецкай бязбожнай уладай. Яны давалі сведчанне сваёй веры. Тады, калі ўсё грамадства паддавалася памылковым ідэям людскога шчасця, цэлыя войскі піянераў, камсамольцаў, камуністаў, яны былі як яўныя саюзы ваяўнічых бязбожнікаў з людзьмі веруючымі. Іх дзейнасць адбывалася пад лозунгам «барацьба супраць рэлігіі, барацьба за камунізм». Такі нават значок меў у свой час саюз ваяўнічых бязбожнікаў. Нас гэта гісторыя сёння цікавіць, між іншымі, таму, што у гэтыя дні, ў сённяшні час, мы маем моладзевую арганізацыю БРСМ. А яны лічаць сябе правапрыемнікамі камсамола. Так прапісана ў іх статуце. І вось тут мне таксама прыгадваецца артыкул, які з'явіўся пару гадоў таму назад на адным з каталіцкіх парталаў нашай краіны, а выйшаў ён пад загалоўкам «Ці можа быць католік чальцом БРСМ?». Асабіста мной ён успрыняўся як быццам бы рэклама, якую хтосьці замовіў для БРСМ з нагоды стагоддзя камсамолу. У артыкуле тым святар, між іншым, пісаў толькі добрае пра моладзевую арганізацыю, узгадваючы нават тое, што некаторыя навучэнцы семінарый духоўных каталіцкіх і маладыя святары з'яўляюцца чальцамі БРСМ. Ці не рэклама? Вось такая карціна, уяўляеце? Святары, чальцы арганізацыі, якая з'яўляецца правапрыемніцай камсамолу. Арганізацыі, якая мела духоўную сястру, была адным духам, як бы, з аднаго цела, з аднаго цеста злепленая, духоўнай сястрой мела саюз ваяўнічых бязбожнікаў. Быў такі у СССР у найлепшыя часы, у двухкосці для іх. Гэты саюз налічваў каля 3 мільёнаў чальцоў. І вось у такой сітуацыі, калі ўсведамляеш гісторыю і кантэкст, сапраўды непазбежна мусіць гучаць пытанне, ці мы, як пастары, яшчэ сапраўды пахнем авечкамі, якія ідуць да Бога? Ці мы ўсё ж больш прапахлі пахам ваўкоў у драпежных скурах? І ці касцёл наш яшчэ цешыцца яснасцю і празрыстасцю навучання?
ці можа губляем здольнасць чуць голас найвышэйшага пастара і пераказваць яго навучанне авечкам? Вось гэта пытанне. І думаю, на гэтае пытанне сапраўды няхай адказваюць біскупы. Так як у тым артыкуле нібыта прасіў нейкі юнак, каб вось хтосьці з біскупаў адказаў. Пільнаваць вернасць Евангелію ў навучанні, ў прапаведаванні — гэта акурат і ёсць прывілей біскупаў. Я ж хачу закончыць разважанне ў сённяшні дзень, разважанне пра добрага пастара і думаючы таксама пра тых пастараў, якія маюць нашай супольнасці вернікаў, прыкладам пэўнага святара, які ў свой час працаваў у нашай краіне, у Беларусі. Філіп Адольф нарадзіўся ў 1885 годзе, загінуў у 1937 годзе. Гэта сын беларускай зямлі, ён быў родам з Лепельшчыны. А ў свой час, між іншым, нейкі перыяд служыў на тэрыторыі расонскай парафіі. З 1924 па 1927 год быў адміністратарам у Гарбачэва у касцёле. У гэты самы час ён працаваў таксама ў Полацку, але быў і ў гэты час адміністратарам тут у Гарбачэва. А ў 1927 годзе савецкая ўлада ў межах, вядома, барацьбы з рэлігіяй асудзіла яго на 10 гадоў лагеру. Быў высланы, сасланы на катаржныя працы. За што прыпісалі яму афіцыйны шпіянаж на карысць Польшчы. Пасля 10гадовага зняволення зноў вярнуўся да служэння у касцёле каталіцкім. Быў пробашчам парафіі святога Антонія ў Віцебску. Але пасля 7 месяцаў працы зноў быў арыштаваны. І тады ўжо з арышту не вярнуўся. Верагодна, быў расстраляны у 1937, быць можа, 38 годзе. І хто ведае, можа, расстраляны быў у Хайсах пад Віцебскам, там, дзе забівалі рэпрэсаваных людзей па палітычным, рэлігійным, нацыянальных матывах. Аднак гэты святар быў рэабілітаваны у 1992 годзе Віцебскай прокуратуры. Бачыце, нават вось гэта ўлада, якая кіравалася тымі ж савецкімі законамі яшчэ, бо не паспелі напісацца новыя, зрэшты, іх няма дагэтуль. Тымі ж самымі законамі, якімі раней быў чалавек абвінавачаны, тымі самымі законамі ён быў апраўданы. Гэта яшчэ раз даказвае тое, што насамрэч аб'ектыўна святар не зрабіў ніякага злачынства, а таму і дачакаўся рэабілітацыі. Я ганаруся гэтым святаром і цешуся, што магу служыць там, дзе некалі прапаведаваў ён, даючы сведчанне добрага пастара. Думаю, калі мы, як касцёл, будзем сваю будучыню будаваць на ўзорах такіх сведчанняў пастараў, Бог будзе нам благословляць. Будзе ясная візія касцёла, будзе і Бог адорваць касцёл наш пакліканнямі. І не будзе ніякага недахопу тых, хто прысвяціць сваё служэнне на хвалу Божую і для добра касцёла Божага. Сябры, даслухалі до конца. Не забудзьцеся таксама паставіць падабайку, калі хто яшчэ не падпісаўся. Падпісвайцеся на гэты YouTube канал. Вялікі дзякуй усім тым, хто таксама дзеліцца відэа ў сацыяльных сетках, дзеліцца праз розныя месенджеры. За гэта сапраўды вялікі вам дзякуй.
Дзякуй за увагу. Да новых спатканняў на гэтым YouTube канале. З Богам!